Старажытны Гродна. Здаецца, час дрэмле на яго спакойных вулачках. Цэрквы і касцёлы працягваюць утрымліваць дух гісторыі і неверагодных легенд, якія сыходзяць каранямі ў глыбокую даўніну. І сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы раскажам пра адзін з самых дзіўных і загадкавых касцёлаў Гродна – Брыгіцкі, які зусім нядаўна пачаў раскрываць сучаснікам свае таямніцы. Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» гаворка пойдзе пра комплекс рэктаральнага касцёла звеставання Найсвяцейшай Панні Марыі і кляштара Брыгідак у Гродна. Жыхары горада касцёл называюць таксама па-брыгіцкім. Комплекс дабравешчынскага касцёла і брыгіцкага манастыра займае цэлы квартал старога Гродна. У свой час у гэтым комплексе былі свае парадкі і законы. Можна казаць, уласны маленькі горад. Назва Брыгіткі паходзіць ад імя дачкі шведскага караля Біргера Персена – Брыгіты. Нарадзілася Брыгіта каля 1303 года. Ва ўзросце 13 гадоў супраць волі была выдадзена замуж за рыцара Ульфа Гудмарсана, ад якога мела 8 дзяцей. Паводле паданняў была набожнай і на працягу жыцця надыктоўвала духаўнікам думкі, якія пасля смерці былі складзены ў асобны твор, які ў 1492 годзе быў выдадзены пад назваю «Адкрыццё святой Брыгіты». Заснавальнікамі касцёла і манастыра Брыгітак лічыцца надворны маршалак літоўскі Крыштаф Весялоўскі і яго жонка Аляксандра Марыяна з роду Сабельскіх, якія ў 1634 годзе запрасілі ў Гродна ордэн Брыгітак і падаравалі яму некалькіх земельных участкаў у самім горадзе і фальварак у гродзенскім і ваўкавыскім паветах. Прычынай гэтаму, мяркуюць, была смерць прыемнай дачкі Грызельды. Пры галоўным уваходзе ў касцёл захаваўся старажытны партал з радавым гербам заснавальнікаў касцёла Весялоўскіх. Хрыстафор Весялоўскі, маршалак вялікі Вялікага княства літоўскага. Это была семья, они были бездетны. Они адаптовали дочку Гризельду. Это была своячница Александры Весяловской, семьи Собецких, семьи Королевской Собецких. И она стала их приемной дочкою, вышла замуж за князя Хаткевича, померла маючи 21 год, и записала у своем завещании, как батьки у городе Гродно побудовали костел, где могла вестися молитва за ее душу и так само за будущем за ее батьков, які так само по таким уже замысле их дочки повинны были спочивать под костелом. На сродкі Весялоўскіх у 1636 годзе быў пабудаваны спачатку драўляны, а ў 1642 і каменны касцёл па праекце італьянскага архітэктара Бенедыта Молі ў стылі ранняга барока. Бацькі Грызельды і Крzysztof Весялоўскі і Александра, яны купілі яшчэ ў годзе 1636 у гараджан 9 пляцоў зямлі
і абнеслі гэтыя пляцы зямлі агароджай, вельмі высокай, з мэтай, каб тут, на гэтай тэрыторыі, якая налічвае амаль што 2 гектары зямлі, у той час налічвала гэта тэрыторыя, каб пабудаваць касцёл і кляштар Святой Брыгіды. Бо сваяшніца Александра Весялоўская, заснавальніца касцёла, была таксама манахіняй Брыгідкай. І менавіта запрашаюць Весялоўскія з горада Любіна, Брыгіда, каб прыехалі ў горад Гродна і заснавалі свой першы кляштар тут, у горадзе Гродна. Першыя 8 сясцёр брыгітак прыбылі ў Гродна з Любліна ў 1634 годзе і пасяліліся спачатку ў драўляным лямусе, пабудаваным у тым жа годзе. Ужо 6 снежня 1636 года адбыўся ўрачысты ўваход 8 сясцёр у манастыр. У Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі ў Гродні захаваўся рэестр маёмасці манастыра брыгітак. У студзені 1637 года у храм прывезлі з Вільнюса прагрызельды, прыемнай дачкі Весялоўскіх. А ў красавіку тут пахавалі самого Крыштафа Весялоўскага. У 1646 годзе Йоган Шрэтер стварыў для касцёла алтарныя карціны «Дабравешчанне», «Святая Брыгіта», «Святая Ганна», «Безаганнае зачацце Панны Марыі» і іншыя. Убранства касцёла было вельмі багатае. Таксама меў 9 прыгожых алтароў драўляных, якія былі выкананы замежнымі майстрамі, прывезены на гэта месца і былі тут канструяваныя у нашым касцёле. Прыгожы быў амвон, таксама быў прыгожы жывапіс у нашым касцёле, абразы, якія, на жаль, не ўсе захаваліся, але часткай захоўваюцца і ў касцёле, таксама і ў музеях нацыянальных Беларусі. Таксама брыгіткі стараліся, каб кляштар быў вельмі такім прыгожым і багатым. Вельмі шмат мелі таксама і сродкаў матэрыяльных, каб утрымоўвалі свой кляштар. Заснавальнікі Весялоўскія падаравалі для кляштара шмат зямлі каля Гродна, за Ваўкавыскам, за Зельвай. І дзякуючы гэтым землям кляштар утрымоўліваўся. Першай ігумене ў 1640 годзе была Ганна Сабельская, родная сястра Александры. Манастыр моцна пацярпеў у час шведскай акупацыі Гродна падчас вайны Расіі з Рэчу Паспалітай, калі манашкі былі вымушаны пакінуць Гродна і 3 гады жыць у Гданьску. Згодна са статусам брыгіцкага ордэна, у манастыр прымалі дзяўчат шляхецкіх і магнацкіх сем'яў. Звычайна іх колькасць была каля 20-30 чалавек. З канца 18 стагоддзя ў манастыры выхоўвалі дзяўчынак-сірот са шляхецкіх сем'яў. У 1684 годзе у Вільні спецыяльна для манашак быў выпушчаны малітоўнік, спецыяльны дапаможнік з малітвамі і апісаннем ходу набажэнства. Кожны год у Кёнігсберг з маёнтка манастыра водным шляхам адпраўлялася зерне, а адтуль везлі соль, жалеза, посуд, духмяныя карані. Таксама кляштар брыгітак быў вядомы вытворчасцю воску. Пасля пажару 1827 года ў манастыры праводзіліся рамонтныя работы. Была дабудавана яшчэ адна частка комплексу з боку касцёла, якая замкнула манастыр і касцёл, утварыўшы ўнутраны двор. У 1842 годзе расійскія ўлады выдалі загад аб скасаванні кляштара ордэна Святой Брыгіты. Самім сёстрам, аднак, дазволілі заставацца да канца іх жыцця. Акрамя таго, манастыры пасялілі манашак з другіх закрытых манастыроў. І амаль што 300 год дзейнічаў кляштар брыгітак. Нават у часы царскага пераследу кляштар не замыкаўся, ён быў пастаянна адчыненым. І ў гэтым кляштары дажывалі сваю старасць многія манахі з іншых таксама кляштараў, якія тут былі прывезены на гэтае месца, горад Гродна, з Луцка, з Новагрудка,
з інших місцин Білорусі, і тут доживали разом з бригітками старші, бо нельзя було приймати нових кандидаток в монастир у той час, в час царського пересліду, і поволі кляштар приходив у заняпад, бо не було нових покликань. У 19 стагоддзі царскія ўлады брыгіцкі кляштар выкарыстоўваюць як турму. Гэта адна з сумных старонак гісторыі касцёла. Касцёл і кляштар цудам ацалелі падчас пажару 1885 года. Хоць была пашкоджана званіца, званы і нават згарэлі вонкавыя дзверы касцёла. У 1891 годзе ў манастыры засталося 5 манашак. У 7 годзе ўсяго 2 састарэлыя сястры. У 1908 годзе кляштар перададзены пад апеку ордэну святой сям'і з Назарэту. Першай абатысай кляштару назарэтанак у Гродні стала маці Паўла. У верасні 1908 году маці Паўла дагэтуль даволі вядомая мастачка Марыя Гажыч, якая прадала свой маёнтак тапаляны і ўсё атрыманыя грошы прызначыла на рэстаўрацыю касцёла і кляштару брыгітак. Разам з Паўлай у Гродны прыехалі 2 сястры, а пазней яшчэ 3. Падчас нямецкай акупацыі сёстры адкрылі першую ў Гродні польскую гімназію, і да пачатку Другой сусветнай вайны ў будынках манастыра знаходзілася школа назарэтанак, у якой вучылася 200 дзяцей. Открываешь школу менавіта для бедных семей, которые не было стаць на то, каб заплаціць за вучобу. І што таксама было цікавым, што наука была таксама даступная для дзяўчын. Не толькі для хлопцаў на той час, але для дзяўчын. І не толькі такія прадметы, як там, можа, мова чи літаратура, але таксама такія простыя, як ткацтва, можа, як гатаванне, каб гэта прыхадзілася ў штодзённым жыцці. У 1935 годзе гарадскія ўлады разглядалі пытанне аб выдзяленні сродкаў на рэстаўрацыю будынка манастыра. Падчас Другой сусветнай вайны сясцёр назарэтанак дэпартавалі ў глыб Расіі. Пачаткам вайны Другой сусветнай касцёл быў пашкоджаны звонку. Касцёл, конечно, ў той час не мог так дзейнічаць свабодна, альбо ведам, што большасці касцёл былі зачынены на той час. Ліхавіцца, але кляштар дзейнічаў. Сёстры ўвесь час аставаліся на сваім месцы, кляштары, таксама ратавалі ахвяраў вайны, колькі маглі, таксама памагалі. Святар з гэтага касцёла быў узяты немцамі, расстрэляны як адзін з заложнікаў за горадам Гродна. У 1943 годзе ён быў расстраляны разам з 3000 жыхарамі горада Гродна. І з той пары ўжо не было святара ў гэтым касцёле. Праіснаваў касцёл і кляштар адчыненым пад апекай сёсцёр назарэтанкаў да года 1950-го. Цікавая і архітэктура касцёла. Аднанефавы двухвежавы з паўцыркульнай апсідай накрыты агульным высокім чарапічным дахам. Фасады расчлянёны паўцыркульнымі высокімі аконнымі праёмамі і крапаваны ў прасценках карынфійскімі пілястрамі. Унутранае аздабленне брыгіцкага касцёла з аднаго боку простае і стрыманае, у адрозненні ад іншых гродзенскіх касцёлаў, а з другога боку яму ўласціва тонкае хараство. Будынак мае аднанефавую структуру з паўкруглым алтарным завяршэннем, якое будавана ў агульны прамавугольны план.
Цікавай асаблівасцю інтэр'ера брыгіцкага касцёла з'яўляецца тое, што ў ім арган размяшчаецца не на хорах, а на балконе правага боку сцяны. Гэта надала памяшканню асаблівую утульнасць. Па бакавых нефах і пад хорамі размешчана 14 барэльефных сюжэтна-скульптурных пано на тэму крыжовага шляху Хрыста. У глыбокай арачнай нішы бакавой сцяны размешчана скульптурная кампазіцыя «Пакутны Христос і Марыя». Вельмі каштоўнай святыні нашага касцёла з'яўляецца рэліквіярый, так мы яго называем. Гэта маленькая труменка, у якой зложаныя мошчы святога Клімента, рымскага салдата. Маем таксама абраз намаляваны у святога Клімента. Прэзбітэрыуме касцёла. Паводле традыцыі і таксама дакументаў, якія ў нас існуюць, гэтыя мошчы, цэлы рэліквіяры, гэта і бачым там і чэрап, і таксама і костачкі рук, і ног, і тулавішча гэтага святого Клімента былі перададзеныя для горада Гродна папам Кліментам 13 годзе 1768. Папа падараваў для старасты Гродна Карла Хрыбтовіча гэтыя мошчы. Яны былі прывезеныя у касцёл, гэтыя падараваныя для ўшанавання. І неафіцыйна з'яўляецца святы Клімент заступнікам горада Гродна. Гэта першамучанік рымскага касцёла, які даў жыццё за хрысціянскую веру, калі яшчэ вёўся пераслед хрысціянаў у Рымскай імперыі. У 303 годзе імператар Дыялектыян выдаў эдыкт, паводле якога салдатаў і афіцэраў імператарскіх легіёнаў, якія не прыносілі ахвяры паганскім багам, катавалі да смерці. Не было сумненняў у святасці мучаніка, які крывёю засведчыў любоў да Хрыста. Ён таксама быў з тымі хрысціянамі, якія не складалі ахвяры ў гонар Цэзаря, як боствавалі, вызнавалі веру ў Хрыста як сапраўднага Бога. І за гэта быў пакараны смерцю, і яго мошчы знаходзіліся ў катакомбах сваёй пры Сіцыліі. І пазней папа падараваў для горада Гродна, каб яны тут ушаноўваліся. Каля астанкаў святога вернікі атрымлівалі шматлікія ласкі, пра што сведчаць воты, якія захаваліся і звешаны над рэліквіямі і абразом святога Клімента. Воты маюць розныя формы, усе сведчаць пра ўдзячнасць гродзенцаў за дапамогу ў вылечванні ад хваробаў, за вызваленне з няволі, за ратунак ад няшчасцяў, за абарону горада. «25 сакавіка 1950 года па рашэнню гарвыканкама касцёл быў зачынены. У кляштары знаходзіўся спачатку дзіцячы садок, пазней псіхіятрычная лечэбніца і іншыя медычныя установы. У 1964 годзе ў крыптах касцёла знойдзена вялікая колькасць ікон і выяў, у тым ліку і патронаў заснавальнікаў кляштара, якія пасля рэстаўрацыі ў Эрмітажы упрыгожылі экспазіцыю Нацыянальнага музея Беларусі. Палотна, знойдзеныя ў магільнях брыгіцкага манастыра, уяўляюць сабой унікальную з'яву айчыннага жывапісу. Як скарбы мастацтва апынуліся ў падзямеллі? Як мяркуецца, у перыяд Вялікай айчыннай вайны партрэты схавала там адна з сясцёр назарытанак. Колькі гадоў ляжалі карціны ў гэтым сырым брудным склепе, невядома. Памерлых брыгітак хавалі не на могілках, а ў магільнях касцёла. Але гэта былі сутарэнні, якіх захоўваліся зямныя прахі і заснавальніку касцёла, таксама і манахіню, якія пры гэтым касцёле маліліся, бо мелі прывілегію сёстры брыгіткі, каб хавацца па сваім кляштарам. І тут стаялі іх труны, стаялі гэтых монахінь. Пазней у савецкі час труны і заснавальніка Весялоўскі, таксама і дачкі Грызельды, і монахіняў былі перазахаваныя, вывезеныя з гэтага месца. І сёння гэта памяшканне пад касцёлам мы зрабілі ў гэтым памяшканні музей.
захаваных экспанатаў, якія засталіся пасля кляштара брыгіткаў. Падвал уяўляе сабой доўгі шырокі пакой з прамой столлю вышынёй каля 3 метраў. У гэтым памяшканні, як і ў наступным, сёння захоўваюцца экспанаты музея брыгіцкага манастыра. У падвальных памяшканнях касцёла быў зроблены рамонт і створаны музей. Зараз у ім выстаўлены рэліквіі святых, а таксама каля 30 старадаўніх абразоў і карцін, асобныя з якіх датуюцца 16-17 стагоддзямі. Харугвы і розныя царкоўныя рэчы, літургічнае адзенне, антыкварныя кнігі, прадметы побыту, інтэр'ера, фатаграфіі. Ёсць там і даваенны тэлефон, а таксама рарытэтная друкаваная машынка і многія іншыя цікавыя экспанаты. Самага апошняга памяшкання, што пад алтарнай часткай касцёла, маецца бакавы выхад у двор кляштарнага комплексу. Калісьці тут існаваў падземны ход, ці дакладней пераход з падвалаў храма да высокай званіцы. У 1990 годзе храм перададзены каталіцкаму касцёлу, і 2 чэрвеня 1992 года адбылася рэкансекрацыя, якую здзейсніў арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч. Пасля пабудовы новага будынка псіхіятрычнай лячэбніцы ў Гродна будынак кляштару таксама перададзены вернікам у 2003 годзе. Сёння намаганнямі гродзенскай дыяцэзіі вядзецца рэстаўрацыя знішчанага кляштара. Касцёл быў драматаваны, і з той пары, кажу, касцёл дзейнічае больш чым 25 гадоў і застаецца дзейнічым касцёлам у горадзе Гродна. Касцёл, які не з'яўляецца парафіяльным касцёлам, бо няма нейкай прыналежнасці да парафіі касцёл. Гэта касцёл называецца рэктаральным, такім незалежным ад парафіі. І дзякуючы гэтаму кожны вернік горада Гродна можа сюды прыходзіць. Мы молімся на розных мовах. І гэта ёсць таксама і мова ангельская. Калі молімся па-ангельску, ідзе святая імша, таксама ёсць імша і на польскай мове, ёсць і на беларускай мове ёсць імша, і на літоўскай, і таксама на мове людзей глуханемых, на мове жэстаў. Агароджа з брамай уяўляе сабой глухую, цагляную, атынкаваную сцяну, па вуглах якой невялікія шасцігранныя вежы. Агароджа была прарэзана 4 брамамі. Найбольш манументальная брама знаходзіцца перад касцёлам. Захаваліся таксама брамы для пешага люду. Уцалела праездная брама гаспадарчага двара. Усе яны зроблены ў стылі барока. У двары комплексу захаваўся унікальны і старажытны драўляны будынак Беларусі, Лямус. Пабудаваны ў 17 стагоддзі, будынак ні разу не перабудоўваўся. У канструкцыях і архітэктуры знаходзіць сваё адлюстраванне традыцыі беларускага народнага дойлідства. Лямус быў пабудаваны ў 1630-е гады з масіўных драўляных брусаў на бутавым фундаменце. Усе канструкцыйныя элементы звязаны урубкамі і драўлянымі клінамі. Лямус з'яўляецца самай старой драўлянай пабудовай на тэрыторыі Беларусі. Сёння касцёл, як і шмат стагоддзяў таму, застаецца месцам, дзе сустракаецца гісторыя і сучаснасць, дзе, незважаючы на цёмныя карты гісторыі, як і раней, чалавек сустракаецца з Богам. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні. Няхай добры міласэрны Бог благаслаўляе нам
і нашим сем'ям. Да сустрэчы.